Так сталася, што калі я паступаў у семінарыю, я не думаў, што ёсць манаскае жыццё як такое. Можа, дзесьці чуў, але ніколі не ўсвядамляў сабе гэта. І толькі на першым курсе семінарыі я, дачытаўшы мудрых кніжак, даведаўся, што ёсць такое пакліканне, кансакраванае жыццё і захацеў менавіта гэтага. На той момант адзіныя манахі, якіх я ведаў бліжэй, былі кармеліты, якія вучыліся з намі ў пінскай семінарыі. І тады я ўжо рашуча пайшоў да іх і кажу: вось я распазнаў пакліканне, прымайце мяне. Але мудры духоўны отец сказаў: падумай, пахадзі з гэтым, не спяшайся, вось калі гэта тваё, нікуды яно ад цябе не дзенецца. Пасля быў момант, калі я думаў, а калі манаскае жыццё, то якое? Які ордэн, якая кангрэгацыя, таму што мяне кідала ў маім максімалізме, такім яшчэ падлеткавым крыху, ад такіх самых закрытых ордэнаў, дзе ніхто не выходзіць з сваёй кельі і толькі моліцца, да такіх, дзе няма нават манастыроў арганізаваных, дзе толькі евангелізацыя вось такая. І сапраўды не было гэтай пэўнасці. На трэцім курсе зноў жа я яе атрымаў. Калі мы былі ў Рыме з іншымі семінарыстамі, я спаткаў аднаго бенедыктынца, які у размове, ён з Іспаніі, з Бургаса паходзіў, які сказаў, што ён быў 33 гады дыяцэзіяльным святаром, перш чым пайшоў у манастыр. Я думаю: божа, так у мяне ж ёсць час. Падумаў, што калі прыйдзе вось гэтая яснасць, свядомасць, тады можна будзе рэалізоўваць гэтае новае пакліканне, і засяродзіўся ўжо на семінарыі непасрэдна. Пасля семінарыі, будучы дыяканам, я трапіў на сваё першае месца служэння ў Гомель. Было неверагоднае асяроддзе супольнасці з маім настаяцелем, адчуваў сябе такой сапраўды супольнасці жывой хрысціянскай. Мы разам маліліся, мы разам размаўлялі вельмі часта. І гэта не так відавочна, таму што ў дыяцэзіяльным святарстве вельмі часта ты маеш гэтую небяспеку застацца адзін. Нават калі вас некалькі ў парафіі, гэта не заўсёды гарантуе табе, што у цябе будзе з кім паразмаўляць, будзе з кім маліцца. І часам зводзіцца да вельмі добрых душпастырскіх абавязкаў, але ўсё роўна гэтай супольнасці няма. Там была супольнасць і святарская, і з вернікамі ў тым самым неакатухамінальным шляху. І я заўсёды адчуваў вось гэтую радасць Евангелія, тое, што ў дзеях апосталаў, што яны жылі разам, усё ў іх было агульнае, усім дзяліліся. Гэта неверагодны досвед. І там я прабыў 1,5 гады, ужо стаўшы святаром і вярнуўшыся зноў жа далей служыць у Гомель. Пасля гэтага часу наш біскуп вырашыў адправіць мяне на вучобу, і гэта быў марафон. Мяне перавялі ў Брэст, і кожны тыдзень адтуль я ездзіў на вучобу. Фактычна 3 дні у тыдні я быў студэнтам, 4 дні ў тыдні вікарыем у парафіі і душпастырскай абавязкі. І гэты марафон доўжыўся 2 гады. Я думаў, я памру, але я не памёр.